Раздзел 4. Прыпыніліся. Куды цяпер ісці? Глушак, нядоўга думаючы, параіў на край, пачаць з першай. Башлыкоў згадзіўся. Ступаючы побач з Башлыковым, паведаміў: «Гэты, калі б не Куліна, жонка, хоць цяпер гатовы ў калгас, там усё жонка круціць». Ужо калі здымаліся на ганак, Глушак сказаў раптам: «Е то хата той Ганны, што ў школе ў Глінішчах». Сказаў так, што было відаць, не надае факту гэтаму нейкага значэння. Разумее, што Башлыкову ніякай цікавасці да гэтага, ён можа і не помніць ужо тую Ганну. Сказаў таму, што трэба было гаварыць, тлумачыць. Башлыков не сказаў нічога, як бы не выказаў цікавасці да весткі, зрабіў так, як належала. Але ў душы яго всё, што было перад ім у момант, зыначылася. Усё набыло раптам асаблівае значэнне, як бы зазырчэла ў неспадзяваным яркім святле. На яго як бы абрынулася, апанавала яго моцнае хваляванне. Такое моцнае, што, здавалася, не змог стрымаць, здалося, кінулася ўсім у вочы. Добра, што ступілі ў сенцы, змрок іх памог ухаваць утрапенне. Даў момант, каб абвыкнуцца хоць трохі з неспадзеўкай. Мімаволі падумалася, трэба ж, каб так сышлося, проста ў хату яе трапіць, як знарок. За гэтым узяло вострае, новае. А можа, і яна тут? Хваляванне яго ўзяло новы кірунак, сэрца забілася часта і трывожна, прадчуваннем неспадзяванай, блізкай сустрэчы. Сустрэча гэта трывожыла асабліва таму, што чулася важнай яму, і ён не быў зусім не быў гатовы да яе. Пільны, насцярожаны ступіў ён у хату, адразу ўхапіў позіркам. У хаце была адна пажылая, чырванатварая жанчына, што клапацілася пры печы. Як бы не верачы, агледзеў хату, у пакоі нікога больш не было, ён на момант як бы ўзрадаваўся, адчуў палёгку. Хаваючы толькі што перабытае, паважна, упэўнена прывітаўся. Жанчына, падгарнуўшы жар у печы, трымаючы чапялу ля ног, дапытлівай, няцямна угледзелася. У позірку яе нелагодных, унізлівых вачэй было насцярожанае: «Чаго прыйшлі?» Гэта, відаць, так турбавала, што не адказала на прывітанне. «А дзе дзядзько?» – спытаў Глушак. «На печы», – прамовіла жанчына. Дзядзька, мусіць, прыслухоўваўся да размовы. Пасля жончыных слоў на печы паказалася яго скудлачаная галава, потым увесь ён, хударлявы, таксама ў даматканай сародцы і штанах, босы, з кручкаватымі жоўтымі пальцамі на нагах, мелькам зірнуўшы на гасцей, павольны і спакойны, ссоўваўся з печы. «Што ж е то ты, чарнушка? Сярод белага дня?» – папракнуў яго дубадзел. Чарнушка зніякавела, паскардзіўся: «Прастудзіўся недзе». Закашляў: «Грэюся, от». Башлыкоў сачыў за ім з цікаўнай увагай. Звычайны селянін, якога ён упершыню бачыў, адразу вылучыўся сярод іншых. Гэта быў яе бацька, як і жонка яго, самы блізкі да глінішчанскай знаёмай незнаёмкі чалавек. Яна, тая загадкавая прысуха, была часцінкай гэтых людзей. У іх нібы таілася адгадка той загадкі, якая карцела яму. Сочачы за дзядзькам, адзначыў мімаволі, тая глінішчанская мала падобная на бацьку. Толькі у ладзе твару нешта блізкае, у позірку вачэй
спасцярожлівым, разумным, але ў позірку гэтым няма той жывасці, неспакою, што раз-пораз паблісквалі ў вачах глінішчанскай красуні. З маці яшчэ менш падабенства, здаецца, зусім няма. Побач з гэтым прайшло мімаволі колькі зацятасці і непрыязнасці ў твары маці. Як бы загадзя папярэджвае, нічога добрага не чакайце. Трывогі той, амаль страху, што момант былі апанавалі, ужо не ведаў. Сэрца білася ўпэўнена. Всё ж спакою поўнага не было. Хваляваў, даваў вастрыню адчуваннем той факт, што гэта яе хата, яе звыклы свет. Ад таго з неабыякой цікавасцю ўбіраў усё, што бачылася. Пафарбаваная сіняватая старая печ, прыладдзе для печы і венік у куце ля дзвярэй, кажух, кінуты на ложку. Ложак накрыты даматканай коўдрай, вазоны ў абодвых вокнах, што на вуліцу, стары ўчарнелы стол без настольніка з непрыбранымі міскай і лыжкамі. Абразы ў куце, здаецца, няветліва ўзіраюцца ў няпрошаных гасцей. Небагатая, нават бедная сялянская хата. Кожная рэч у ёй, здаецца, гаворыць пра кепскі дастатак, пра затхлую даўніну, затхлае жыццё. Гэта дадавала ў адчуванні Башлыкова супярэчлівасці. Неяк цяжка было паверыць у тое, што бачыў сваімі вачыма, што тут і гэтай беднасці, гэтай затхласці, гэтай нікчэмнасці магла яна нарадзіцца, жыць. Тое, якое ён яе бачыў і помніў, так не пасавала з гэтым, што не ядналася ў адзін свет. Ён нібы не мог уявіць яе сярод усяго гэтага, не мог нават нібы згадзіцца, што такое магло быць. Гэты факт меў і іншае, добрае значэнне. Тое, што яна не дзе-небудзь, а именно тут жыла, адсюль выйшла, значыла, што ў яе годнае, блізкае паходжанне. Вядома, паходжанне яе не пралетарскае, не рабочае, але ўсё ж працоўнае і, як можна бачыць, бядняцкае. Гэты факт значыў, што яна блізкая яму па становішчы ў адных з ім шэрагах. Ён, Башлыкоў, канешне, і не думаў, што яна памешчыцкая дачка. Памешчыкаў даўно няма, але магло ж здарыцца, то ў становішчы яе ёсць якая-небудзь закавыка, якая б сапсавала ўсё адразу. Бывае ж такое тут ледь не на кожным кроку. Не прызнаючыся сабе, пабойваўся гэтага. Тым больш, што ў глінішчанскай знаёмай чуліся нейкія ганарлівасць, непадступнасць. На шчасце, падазрэнне гэта адпала. У тым, што хвалявала Башлыкова ў гэты момант, было і яшчэ адно прытоенае. Ён стрымліваў гэта, як не вартае яго, але яно ўсё ж было і ўсё ж цешыла. Тое, што яна выйшла з такой беднасці, з такой чарнаты, што ён бачыў гэта, можна сказаць, дакрануўся сам да гэтага, рабіла яе ў яго вачах больш звычайнай, блізкай. Як бы там ні было, той сустрэчы ў глінішчах жыло ў Башлыкове неадольнае захапленне ёю, адчуванне нейкай нібы незямной завабнасці, нават нібы недаступнасці. Смешнае, хлапечае пачуццё, дзіўнае ў сталым чалавеку, адказным работніку. І вось бачыў сам сваімі вачыма, зусім зямная, падобная на іншых, нават звычайная, даступная. Поўны супярэчлівых адчуванняў, пільным позіркам вылучыў
картку на сцяне ў самаробнай дубовай рамцы. Зацікавіўся ў момант. На картцы было двое, мужчына і жанчына, маладыя побач. Працяла здагадка. Яна з некім, ледь не ўстаў, не ступіў бліжэй, стрымаўся, прыгледзеўся зводдалек. На здымку былі бравы з круглай мікалаеўскай фуражкай, з пагонамі салдат і танклявая ў белай кофце і доўгай спадніцы жанчына. Даўняя, пажоўклая ад часу картка і мікалаеўская набок. Зухаватая фуражка сведчылі, што здымку багата гадоў. Але танклявая маладая жанчына здалася дзіўна падобнаю на Ганну. Хто гэта? Гадаючы пра гэта, ўзрушаны яшчэ ўбачаным і адчутым, Башлыкоў цяжкавата сачыў за тым, як глушак цырымонна па-сялянску падступаўся да гаспадароў, тлумачыў, чаго зайшлі. Дубадзел, што нецярпліва і з гаспадарскай упэўненасцю пахаджваў па хаце, не вытрываў глушакоўскай цырымоннасці, перабіў яго, аб'явіў адразу. Адным словам явіліся выясніць. Чаго ў калхоз не ідзеце? У тым, як ён гаварыў, было не так пытанне, як патрабаванне адказаць адкрыта і ясна. Было і абвінавачанне, чаму валаводзіце ў гэтай такой простай справе. Стары, падобна было, і наогул чуў сябе неякавата ад таго, што засталі на печы, горбіўся, адводзіў вочы. Пасля дубадзелавых слоў ён, здалося, яшчэ больш угнуў плечы, унурыў позірк. Хвіліну было цягучае звыклае маўчанне, тады стары неспадзявана ажыў, сміхнуўся дзіўна па-змоўніцку да гасцей, як бы пасмейваючыся з імі, вясёлым вокам павёў да печы, да жонкі. Да я хоць сягоння гатовы, да хоць зараз. Калі яна скажа, што згодна, угаварыце яе. У позірку яго ў манеры гаварыць мільгнула Башлыкову знаёмая, так мела звычку паглядваць, гаварыць тая, Глінішчанская, яго дачка. Старая ля печы, чырвоная, злосная, і да таго зіркнула на мужа так люта, што і Башлыкову стала не па сабе. Разгневаная ўсхапіла чапялу, што трымала з такім рашучым выглядам, што было відаць, не завагаецца ні на момант. Чарнушка адразу спрытна ўскочыў. Сур'ёзны, пагрозны папракнуў. Ну, здурнела. Гасцей пасаромейся. Мяркуючы па тым, як яна глянула на Башлыкова, толькі дзякуючы яму чапяла затрымалася, стала зноў на падлогу. Але старая дала волю гневу свайму ў словах. Ён хоць сягоння гатовы, угаварыце яе. Гаспадар няма чаго, сам гатовы распетрыць усё. Хоць зараз аддам усё, кепікі яшчэ строіць. Чарнушка, мусіць, каб не рызыкаваць больш перад гасцямі, адно прамовіў з папрокам. Чаго там распетруваць? Старая, разгневаная, не глядзела на яго. Худыя грудзі хадзілі часта, неспакойна. Дубадзел, што сярод хаты сачыў зусім весела, як бы забаўляючыся, на што аптыміст, а зазначыў важка, без радасці. З тваёй жонкай, Чарнушка, чорт не згаворыцца. Ён, аднак, тут жа змяніў тон гаворкі. Не яму было паказваць кволасць, да яшчэ перад Башлыковым, дадаў нібы жартам. Дажджэцца яна, што прыпаяем цвёрдае. Жанчына ці не разумела жартаў, ці ведала, што значыць жарт дубадзела, зірнула люта на яго, урэзала цвёрдае. Ето нам цвёрдае? Каб у цябе язык папух за такія твае словы.
Яна ў запале вельмі спрытна далучыла да гэтага яшчэ некалькі такіх жа ласкавых і шчырых пажаданняў. Было відаць, старая не ведае, што такое далікатнасць. Зацятая, было відаць, і смелая, стоячы за сваё, ні перад чым не спыніцца. Дубадзел ці то таму, што добра ведаў старую, ці таму, што лічыў нягодным паступацца перад жанчыною, адказаў ёй рогатам, нібы ўхваліў спрыт пажаданняў, паказаў, што не крыўдзіцца. Всё ж надышла нядобрая няёмкасць. Няёмкасць гняла і башлыкова, яго, можа, нават больш, чым іншых. Усё тое, што ён адчуў ад старой, маці яго завабнай знаёмай, так не пасавала з усім тым, што ад сустрэчы ў глінішчах было ў душы. Гэтае так груба таптала тое кволае добрае, што чулася яму як абраза яго шчырым пачуццем. Абражаны Башлыкоў не знаходзіў той цвёрдасці, якая прыходзіла заўсёды ў такі момант. Тое, што перад ім быў не нехта, чужы, а самы блізкі чалавек загадкавай глінішчанкі, зыначвала, блытала ўсё. Глушак, відаць, лічыў сябе асабліва вінаватым за нядобры лад гаворкі. Як-ніяк, такое было ў яго вёсцы, у вёсцы, за якую ён фактычна адказваў перад райкомам як адзіны партыец і старшыня калгаса. Таму натуральным было, што ён рашыў выправіць становішча. Глушак палічыў самым надзейным сродкам ласкавасць. З цёткай Кулінай мы згаворымся. Жанчына, аднак, не адгукнулася на гэту хітрасць. Ліслівасць, што чулася ў голасе Глушака, яе нават запаліла. Яна з дзіўнай радасцю абрэзала: «Ты сваю матку угавары спярша!» Быў у яе словах нейкі намёк. Улавіўшы гэта і, пэўна, зразумеўшы, што гэта адчулі і другія, Глушак занепакоіўся, але зрабіў выгляд, што ў словах чарнушчыхі няма нічога. Чаго яе ўгаворваць? Яна ўжо ўступіла. Здзіўленне яго было такім няшчырым, так чулася ў ім трывога, што гэта было відаць усім. Ён не інакш хацеў годна адступіць, не ганьбячыся перад гасцямі. Лепш бы ён перамаўчаў старой. На яго словы чарнушчыха зноў ускінулась. «Ае, уступіла, улезла, да не знае, як вылезці. Што это вы кажаце, цётко? Што кажу? А што сяло всё чуе, і слухаць не хочу пра ваш калгас». Тут уступіў у спрэчку Башлыкоў. Роўным, стрыманым тонам, з упэўненасцю чалавека, які багата больш ведае і разумее, папракнуў за баязлівасць, за тое, што верыць варожым плёткам. Сказаў, што мільёны працоўных сялян адкінулі паклёпы кулацкіх элементаў, смела пайшлі па калгаснай дарозе. Што мільёны людзей пераканаліся ўжо на жывым вопыце у перавагах калгасаў. Выбраліся з галечы, з голаду. Хто выбраўся, а хто у лес? Адрэзала жанчына. Сказала так злосна і непахісна, што было відаць, гаварыць з ёй далей марна. Всё ж Башлыкоў з цярплівасцю, на якую толькі быў здатны, павёў гаворку далей, паспрабаваў пераканаць, што страхі іх дарэмныя, што трэба смела выходзіць на новы прастор. Гаварыў то да старой, то да чарнушкі. Чарнушка, звесіўшы ногі з палацяў, горбячыся, слухаў з пільнай цікавасцю. Старая ля печы камянела нерухома. Не таіла, знарок, паказвала, што чуць нічога не хоча.
Затятая злосць і глухата старой панурым ценем захмарылі ўсё, што вайшло ў душу Башлыкова ў гэтай неабыякавай яму хаце. Нарэшце цярплівасць яго скончылася, і ён важка ўзняўся з лаўкі. Яго было брыдкае адчуванне бяссілля і нібы зняважанасці. Яны асабліва хвалявалі яго ў гэтай хаце. Стараючыся адолець прыкрасць, паказаць, як мае быць сваю годнасць, ён строга з намёкам параіў старой чарнушку добра падумаць над тым, што ён сказаў. Тон, якім ён гаварыў, паказваў гэта вельмі важна, каб не шкадавалі потым. Даў стрыманае да пабачэння і цвёрда рушыў да дзвярэй. На ганку зіхнула шырокім святлом снежнага дня, дыхнула марозам. Башлыкоў маркотна няцямна кінуў вузкі ўбогі двор, падумаў стомлена, як яна вырасла такая, тут у глухамані, у затхласці гэтай. Акінуў неўразуменным позіркам двор, пакіраваў на вуліцу. За веснічкамі дубадзел, што выйшаў першы, пачакаў яго, пакрочыў побач, дужа бадзёра пагойдваючыся ў хадзе. Зірнуўшы на заклапочаны твар Башлыкова, здагадліва зразумеў настрой таго, адгукнуўся па-сяброўску. «Эту разгаворчыкамі не возьмеш. Этой трэба другое срэдство. Меры трэба». Глушак гойдаўся з другога боку, маўклівы, з вінаватым тварам. Башлыкоў не дзівіўся, было чаго адчуваць вінаватым. Не дзівіўся і не спачуваў глушаку. Заслужана атрымаў. Глушак, як бы дабіваючыся вярнуць страчаную дружбу, выказаў раптам: «Злая жмінда, это ж з-за прагнасці сваёй Ганну выпхнула з дому. Жыццё дзеўцы пакалечыла». Вестка гэта працяла панылае думанне Башлыкова. Ён кінуў зацікаўлены позірк на глушака. Вон што! Вон чаму яна ў глінішчах. Адкрыў ён адну з загадак. У ім зацеплілася спачуваннем. Башлыков, аднак, тут жа нагнаў строгасць на твар, паказаў, што турбуецца іншым, галоўным, і глушак перамаўчаў. Не адгукнуўся на глушакову вестку і дубадзел. Не да таго было. Падышлі да новага двара. Праз некалькі хат натрапілі на застолля. На стале пасярод яго круглілася чорная скаварада з недаедзенай яечняй. Побач былі глыбокая гліняная міска з мокрымі агуркамі, кацялок з бульбай у мундзірах, паўбохана хлеба. Мутна значыліся дзве пустыя шклянкі. Бутэлькі на стале не было, пэўна, прыхавалі спехам, пакуль яны, госці, ішлі па двары в сенцах. Было, відаць, не ў час прыбіліся. В хаце было траіх. Адна старая сухая корпалася пры печы, двое другіх гаспадарылі за сталом. Яны найбольш кідаліся ў вочы. Асабліва ўпадаў у вочы той, што быў насупраць. Чырвоны, сальным водбліскам на лбе, на шчоках, здаровы, горбіўся над сталом магутнай глыбай. З-пад нізкага лба дробныя вочы глядзелі нядобра, тупавата. Башлыкову мімаволі падумалася: сустрэнешся з такім у лесе, аднаго выгляду напалохаешся. Другі на першы пагляд не вылучаўся нічым. Нерослы, сухаваты, ў старым пінжаку, расшпіленай сарочцы, здаваўся вельмі звычайным. Заўважаўся хіба позірк. Светлыя з-пад чуба вочы глядзелі востра, пранізліва.
«Здароў, Ларывон», — сказаў Глушак асобна, калі прывіталіся з усімі. Ларывон зірнуў, нібы з недавер'ем, не адказаў. У тупым позірку паявіўся цяжкі роздум. «Здароў», — выціснуў неахвотна, пільна ўтаропіўся. Башлыкоў успомніў мянушку Ларывона, якую яму сказаў Глушак. «Бугай». Падумаў з ухвалай, так ладна назвалі, Бугай і ёсць. «Угашчаецеся?» Ці то проста адзначыў, ці то папракнуў дубадзел. «Свято якое?» «Свято», — адказаў Бугай. Башлыкоў прыкмеціў, Бугай павёў позіркам да таго у пінжачку з чубам. Павёў позіркам не проста так, а нібы пытаючыся. Глушак помніў сваю ролю, выказваючы тонам голасу належную значнасць моманту, назваў Башлыкова, яго пасаду. Потым, павярнуўшыся пачціва да Башлыкова, сказаў пра гаспадара: «Ларывон Глушак». Тут Міканор затрымаўся, вагаючыся, мусіць знаёміць ці не знаёміць з Ларывонавым госцем, а можа, разважаючы, як яго назваць. Той у пінжачку, не заўвостры позірк у Міканора Глушака, пачакаў з выразнай насмешкай, устаў, з гуллівым выразам на твары пакланіўся: «Еўхім Глушак, сын Халімона Глушака». У тоне, якім ён назваўся, пад гуллівасцю таілася значнае, сур'ёзнае. Вось ён. Башлыкоў не ўхаваў цікавасці, прыгледзеўся. Асоба гэта завочна даўно была вядома сакратару райкома і не абыякаваю была. Таму першым адчуваннем была цікавасць. Вось які ён знешне. Это прабівалася праз даўнюю і трывалую непрыхільнасць да яго, кулацкага сынка, павестках, якія даходзілі да Башлыкова, небяспечнага тыпа. Тое, што цяпер бачыў Башлыкоў, не мяняючы нічога, дапаўняла ўсё, што ён ужо ведаў, рабіла больш наглядным, жывым. Такою была цікавасць, з якою Башлыкоў глядзеў на Глушака. Услед за гэтым Башлыкоў адзначыў уважліва, як пранікліва гэты кулацкі выкармак выкрыў сэнс Міканоравага вагання, як спрытна знайшоў, што сказаць. У момант зразумеў, што ад яго трэба. Здагадлівы, проста надзіва і разумны, відаць. Па-свойму, вядома, разумны. Халімона Глушака сынок. Ясна. Еўхім Глушак нібы ведаць не хацеў, што там пра яго могуць разважаць. З той жа насцярожлівай гуллівасцю глянуў да печы. «Цётко, што ж вы то не прыглашаеце гасцей за стол?» Ён павярнуўся да Ларывона, крутнуў галавой з дакорам: «І ты, Ларывон?» Адразу азвалася старая, метусліва ўзялася перавязваць фартух, як бы паказваючы, што зараз гатова старацца для гасцей. Ларывон не зварухнуўся. Таропіўся ў Еўхіма Глушака п'яна, няцямна, як бы хацеў зразумець нешта і не мог. Такія госці прыбулі самого раёну. Еўхім Глушак гаварыў без ліслівасці і без насмешкі, нібы тлумачыў абоім. Можна сказаць, першы чалавек у раёне і сваё начальство. Тут Глушак кіўнуў на дубадзела. Пры апошніх словах улавіў Башлыкоў, зноў пачулася гуллівасць. Гуллівасць была такая, быццам
Кулачок падсмейваўся з дубадзела, быццам лічыў сябе роўным з ім. Ларывон Бугай кінуў позірк на Яўхіма Глушака і раптам дзіўна павесялеў. І позірк быў вясёлы, гарэзны, як бы змоўніцкі. Здалося, паказваў дружку: «Зразумеў усё, падтрымаю». Чырвоны твар распоўся дурнаватаю усмешкаю, дужа ўзняўся, шырока павёў рукою з тоўстымі, нібы распаранымі пальцамі, нахабна шчорта аб'явіў: «Давайце! Прыглашаю ўсіх!» Машлыкоў паглядзеў на яго са знішчальнай строгасцю, хацеў асадзіць адразу, адкінуць недарэчныя жарцікі. «Дзякую. Але мы прыйшлі па справе». «А што? За сталом хіба не робяць справы?» — адгукнуўся адразу той у пінжаку. «За столом толькі робяць», — падхапіў Ларывон. «Всякая справа за столом, як па маслу. З яечняй ды шчаркай. Ой, адразу ідзе». Ён зірнуў да Глушака, як бы чакаючы ўхвалы, голасна зарагатаў. Адчувалася, здаравіла гэты ва ўсім, слухаўся таго дружка. Той кіраваў ім. Глушак не падтрымаў рогату, і Ларывон сціх. Тут у гаворку уступіў Меканор Глушак, адчуў, што настала яго пара. Важна, вельмі недавольна, як бы судзячы па пракну. «Чаго з калгасам валаводзіш? Заяву не падаеш?» Ларывон знарок пачухаў патыліцу, ашчэрыўся задзірліваю нахабнаю смешкаю. «Неграмотны я. Пісаць не ўмею». Меканор не адказаў на ўсмешку, але падхапіў яго словы. «Дак, можа, памагці? Напісаць табе?» «Не трэба», — адказаў ён. Потым паспрабаваў зноў нібы пажартаваць. «От, сам вывучуся». «Доўга сабіраешся?» — аб'явіў дубадзел. У тым, як ён сказаў свае словы, здавалася, быў яшчэ важны, недагавораны сэнс. «А хіба трэба, канешне, хутка?» Ларывон, адчувалася, не хацеў адступацца ад свайго тону, стараўся трымацца малайцом, нават пакпіў. «Ці вы баіцеся не ўправіцца?» «Каму можа і трэба баяцца», — адказаў дубадзел, зноў быццам прытаіўшы важнае, з якім лічыцца трэба. «Толькі не нам баяцца няма чаго. Цягнуць не хочацца, ясно?» «Дак як?» Пытанне дубадзела было грознае. Ларывон сцёр усмешку. «Што вам, канешне, я?» Сказаў неякавата. Ён глянуў на дружка, які быццам не бачыў нічога. «У вас уже і без мяне багата. Хапае без мяне, ай-яй, граматы не знаю. Хваціць граматы, а не хваціць навучым. Бо ты ж, мабуть, араць, сеять навучаны?» Паіранізаваў дубадзел. Ларывон прамаўчаў. Башлыков адчуваў, што ва ўсім тым, што гаварыў, як трымаўся Ларывон, мела значэнне, што побач быў друг яго, Яўхім Глушак. Ларывон усё рабіў так, каб выглядаць малайцом перад другам. Друг жа, можна было падумаць, вельмі спакойна сачыў за ўсім, што было з Ларывонам. Выглядам сваім паказваў тое, што гаварыць і як паводзіць. Клопат аднаго Ларывона,
нікога больш не датычыцца. Башлыкоў, аднак, бачыў, што слухае і сочыць за ўсім Глушак. Неспакойна, нацята, толькі стрымліваецца, тоіць, умее стрымлівацца. А ўсім, відаць, характар дужы. Відаць, цану сабе ведае, цэніць сябе высока, больш, чым трэба, не інакш. Башлыкоў быў упэўнены, што бачыць яго на вылёт. Не з такіх башлыкоў, каб надта даверыцца таму, што бачыцца звонку, ды і звонку пільнае вока немала прыкмеціць можа. Тоіцца Глушак, але выдаюць яго вочы, а не да і пакажуць, што там на душы. Цікаўнасць і непрыязнасць там схаваныя, апасліва схаваныя. Башлыкову такое вядома ўжо. Не адзін раз прыкмячаў такое ў іншых. Яўхім Глушак, аднак, раптам засмяяўся адкрытай задзірыстай усмешкай. Задзірыста запытаў Дубадзела: «Дак, можа, і мяне возьмецеся навучыць грамаце?» Дубадзел памаўчаў строга. Засунуўшы рукі ў кішэні шыняля, стаў недаступны, непахісны, паказаў, што не ўхваляе такога несур'ёзнага тону з такім пытаннем. Прамовіў важка: «З табой не возьмемся. З табой асобы разговор». «Чаму е то? Ты знаеш». Глушак раптам парывіста павярнуўся да Башлыкова. Башлыкоў убачыў проста перад сабой яго вочы. Яны глядзелі востра, патрабавальна. «А мяне чаму не завеце?» Позірк быў такі смелы, і ў тоне была такая ўпэўненасць, што Башлыкоў мімаволі прыгледзеўся, як бы нанава пазнаваў чалавека ў пінжаку, як бы ўбачыў толькі што. Башлыкоў не быў чалавекам вельмі уражлівым, усяго нагледзеўся і да ўсяго быў гатовы, і ўсё ж тое, з якой смеласцю, нават нахабнасцю глядзеў і пытаў гэты выкармак, адзначылася ў ім, нібы судзіць, нібы загадвае. Было ў тым, што адчуваў Башлыкоў яшчэ адно. Вось ён адкрыўся сваёй сапраўднай сутнасцю. Кулацкі выкармак паказаў сваё аблічча, выказаў жаданне сваё. «Чаму мяне не завеце, чаго захацеў? А я пайду», — сказаў Глушак, нібы задзіраючыся. «Зразу пайду, ей-бо, от хоць цяпер». Па тым, як ён глядзеў і казаў, Башлыкоў адчуваў: пойдзе. Башлыкова не дзівіла гэта. Сярод такіх немала ўжо бачыў, што гатовы былі. Толькі чаму гатовы былі? Дзеля чаго? Гатовы таму, што хацелі ўхавацца ад падаткаў. Цёпла ўладзіцца, зашыцца, каб дачакацца зручнай пары, каб шкодзіць знутры. «Пайду, толькі скажыце». «Ведаю», — аб'явіў Башлыкоў. «Не хочаце?» «Не хочам». «Чаму?» — наступаў Глушак. «Я здам усё. Рабіць буду, як усе, старацца буду». Позірк яго ўсё вастрэў, усё нецярплівей унізваўся ў Башлыкова. «Старацца вы будзеце». Губы Башлыкова працяла з'едлівая мудрая ўсмешка. Вся іронія яго была ў гэтым «старацца». «Старацца буду», — вёў сваё Глушак. «Што я, жыць не хочу?» Башлыкоў падхапіў гэта именно таму, што жыць хочаце па-свойму, па-кулацкі.
сказаў і адвярнуўся, паказваючы, што кончыў непатрэбную балбатню. Не хочаце, пачуў ён. Глушак прамовіў гэта так цвёрда і з такой нястрымнай злосцю, што Башлыков азірнуўся. Іх позіркі сутыкнуліся. У вачах Глушака гарэла такая лютая нянавісць, што, здавалася, ён любы момант можа кінуцца, учапіцца рукамі ў шыю. Не хочаце? Куды ж мяне? Куды ўсіх нас? На падсцілку? На гной? Ці як вошы пад ногаць? Па тым, як казаў ён, Башлыков адчуў, што гэта не выпадковае, перадуманае, што яно збіралася не сёння і вось вырвалася. І ад таго, што ён бачыў, якая лютасць за гэтым і якая смеласць у вачах кулацкага выкармка, ён адразу зразумеў, як небяспечны гэты тып, як неабходна ўжыць належныя захады, каб яго абяшкодзіць. Ён павёў гаворку з Ларывонам. Стараўся гаварыць разважна, стрымана, але ўзрушанасць не адступала, з ёй ён і пакрочыў з хаты. На вуліцы ён увесь час адчуваў на сабе ненавідны бязлітасны позірк Яўхіма Глушака. Недарэчна падумалася, што калі з такім трапіцца, сустрэцца на дарозе адзін на адзін, тады прыйшла іншая цвярозая думка, важнасць якой ён адчуў адразу. Вось такія тут і верхаводзяць. Разумеючы нядобрае значэнне гэтага факта, Башлыков падумаў турботна. Чаму ён расхаджвае на волі? Яшчэ адна сустрэча выдалася асабліваю. Ігнат Глушак, вядома ж, Глушак, хударлявы, нервовы, лысы, з нейкай дзіўнай іроніяй ківаў, калі Міканор, Дубадзел, а потым і Башлыков тлумачылі прычыну прыходу, папракалі за адсталасць. Да пары да часу маўчаў, ківаў лысаю галавою, а вочы, пільныя, хваравіта неспакойныя, сцераглі, высочвалі і ўсё свяціліся іроніяй. Нібы паказвалі: вось слухаю, чакаю, калі разумнае, што пачую, а няма ўсё, няма. Не вытрываў хутка, рынуўся запалены. От заганяеце ў гурт. Не заганяем і не зганяем, а арганізуем, паправіў Башлыков, у калектыў. Ну, добра, арганізуеце, зводзіце нібыто, а хто над гуртам, над калектывам будзе? Каго выбера агульны сход калгаса? Башлыков без усмешкі дадаў: могуць і вас выбраць. Ігнат зіркнуў строга, заявіў: хрен вы мяне нібыто паставіце. Паставім, калі выберуць. Ігнат на момант задумаўся. Не выберуць мяне. Не. Ён сказаў упэўнена, без шкадавання. Проста канстатаваў факт. Потым з выклікам, не вагаючыся, нібы радуючыся, заявіў: а калі б і выбралі, я не пайшоў бы, от. Вочы яго свяціліся рашучасцю. Гэта іншая рэч, сказаў Башлыков. А чаму б я не пайшоў? Ігнат глядзеў на Башлыкова так, нібы патрабаваў: ну, да Петры, вучоны чалавек. Адказаў сам, з гонарам: по з такім кагалам нібыто зладзіць? Не з маім характарам. Я пераб'ю палавіну.
так казаў, што было відаць, не жартуе, пераб'е. Жонка ля стала ўхапілася за галаву. Што гаворыць, Ігнатко, што ето ты пляцеш? Людзі і праўда падумаюць. Ігнат зіркнуў на яе. За ето? Знаю што? Падчапіў яго Андрэй. Дзядзька ў кажушку, што зноў аказаўся пры іх. Ён яўна пакепліваў дзеля начальства. Засудзяць па закону. Ты, Андрэй, не лезь. Куды не просяць, не сунь, нібыто носа. Да, дайце выказацца до конца, распарадзіўся дубадзел. Міканор Глушак маўчаў, было відаць, неспакойны, пабойваўся, мусіць, што гэты несамавіты таксама выкіне што-небудзь на бяду яму. Ігнат, здавалася, не мог бы уже спыніцца, прагнуў дагаварыць, давесці. А чаму я перабіў бы? Зноў патрабаваў ён ад Башлыкова. Да Петры, ну? А таму. Бо за кажным вачэй не зводь. Тут жа стаў чалавека, да за ім нібыто наглядчыка, чтоб глядзелі, як робіць кажны, чтоб сцераглі дабро, вачэй не зводзілі. А не, так такое наробяць, расцягаюць усё па норах сваіх, і не ўгледзіш. Кожны, ён што? Да сябе, добранькі, да сябе грабе. От! Башлыкоў спыніў Міканора, які абурана хацеў запярэчыць штосьці. Калгас хутка пераробіць гэту псіхалогію. У калгасе будзе іншая псіхалогія. Іншая! Ха! Ігнат ледзь трошку усміхнуўся. Адкуль яно возьмецца? Не даў нікому слова сказаць, заявіў. А я такога цярпець не магу. Я праўду люблю. А тых, хто за праўду, не любяць. Гэта ў вас адсталы настрой, сказаў Башлыкоў. Так от, я не пайду, вёў сваё Ігнат. Кеп і выбралі, не пайду. Ён прыпыніўся на момант, востра зірнуў да Башлыкова. Ды і вы не паставіце. Я непаслухмяны, нібыто, нязручны, а начальство всякое нязручных не любіць. Так вы не возьмете, а калі і возьмете, так потом пад зад. А я таго не люблю і не пайду ад таго. Ён перачакаў пярэчанне Міканора, Башлыкова з усмешачкай, якая казала: «Гаварыце, гаварыце, не саб'еце». Было падобна, што і не слухаў нікога, ледзь настала паўза, выказаў сваё. «Так вы і паставіце? Каго?» Ігнат глядзеў з насмешкай, у якой былі і з'едлівасць, і непахіснае перакананне ў сваёй мудрасці. Ён імкліва павярнуўся да Міканора Глушака. «Яго паставіце!» «Паставілі уже!» «А ён які гаспадар? Запытайце!» «Ну, Андрэй, скажы!» — загадаў ён раптам дзядзьку ў кажушку. Дядька падумаў, аўтарытэтна адказаў: «Міканор чалавек сознательны і дзейны». «Сознательны і дзейны», — перакрывіў яго Ігнат. «Гаспадар ён, які пытаю. Гаспадар ён, нібыто з гаўна пуля. От які ён гаспадар». «Вы дарэмна абражаеце», — сказаў Башлыкоў. Дубадзел падтрымаў яго. Ігната гэта яшчэ больш запаліла. «Я праўду кажу. Ён і ў сваёй гаспадарцы не быў ніколі гаспадаром. Поля сам, можна сказаць, адзін не абрабіў. Бацько ўсё. Ці пад бацькавым наглядам. Няправда хіба, Міканор?» Той гневны не адазваўся. «Ну от,
Ігнат, як пераможца, павярнуўся да Башлыкова. А цяпер яму все гаспадаркі. Зноў з насмешачкай чалавека, якога ніхто не можа збіць з адзіна правільных пазіцый, слухаў, што пярэчылі яму. Перачакаўшы, зацята павёў далей сваё. От і вы! Ну, адкуль? Рынуўся ўжо на Башлыкова. З горада, видно. Знаете хоть як-нибудь адрозніць грэчку ад жыта? Ты, глушак, кінь то! Адразу з пагрозным намёкам сказаў Дубадзел. Кінь эту кулацкую антимонію. Ігнатко, помаўчы, забедавала жонка, ухапілася за рукаў, хацела адвесці ў бок, як ад бойкі. Ён нецярпліва адштурхнуў. Ён не лезь! У нястрымным запале сказаў Дубадзелу. Не, няхай ён паслухае, бо вы ж не скажаце. Узрадавана сказаў Башлыкову пра грэчку жыта. Не знаете. Башлыков не спрачаўся, не пярэчыў. Смешна, нікчэмна было спрачацца, абараняць сябе ў такой дыскусіі. Годнасць не дазваляла прыніжаць сябе такім чынам. Ігнат махнуў неспакойнаю кручкаватаю рукою, як чалавек, што гатовы на ўсё. Ну, так і быць. Станьце у нас старшыном. Пайду. Ей-богу. Хоць зараз пайду. Ты, глушак, тыя кулацкія свае штучкі? Заступіўся зноў за Башлыкова Дубадзел. За агітацыю проціў прадстаўніка ўласці. Знае што? Дела нашаго нібыто не знаеце. Ігнат не зважаў на Дубадзела, бачыў толькі Башлыкова. Так хоць грамату знаеце, а сельскаму хазяйству навучыцеся. Давайте, а? Пайду, ей-бо. Башлыков сказаў строга. Маім жыццём распараджаецца партыя. Куды яна загадае, туды я і пайду, не раздумваючы. Ну, от! Адгукнуўся Ігнат з насмешкай, якая значыла, я так і ведаў. Не пойдзеце! Ты, глушак, кінь тыя жартачкі, пагразіўся Дубадзел. Далёка завядуць яны цябе. Запомні. Ігнат не паслухаўся папярэджання Дубадзела. А я не жартую, сказаў ён. Дзеці унь. Карміць трэба. Калі ішлі вуліцаю, Меканор глушак адстаў, прытрымаў з сабой дзядзьку кажушку. Башлыкоў, што неўзабаве спыніўся, азірнуўся, бачыў, як глушак штосьці недавольна кажа дзядзьку, дзядзька спрачаецца з ім ці апраўдваецца. Башлыкоў падумаў, што глушак не інакш хоча адшыць дзядзьку, які невядома чаму круціцца побач. Згадзіўся, што правільна робіць. Дзядзька тут ні да чога. Падумаў, аднак, Башлыкоў пра гэта мімаходзь. Хвалявала, турбавала яго іншае. Толькі што перабытая размова. Было ад яе на душы нядобра, мутна, адчуваў патрэбу разабрацца, праясніць. Усюды трэба ўткнуць яму нос, сказаў глушак. Башлыкоў не адгукнуўся. Дымячы папяросай, паказаў, што клопат сур'ёзны. Душок недобры, прамовіў ён, ледзь кіўнуўшы да хаты Ігната. Позірк, якім павёў да глушака, да Дубадзела, казаў, як гэта важна. Душок. Да, адразу падтрымаў Дубадзел. Тон згоды паказаў, што ён разумее цалкам, як гэта сур'ёзна. Глушак вінавата пераступіў з нагі на нагу, пляце сам не ведае што. Знае.
Добра знае, выказаў Дубадзел. У тым, як сказаў, чуліся і праніклівасць, і нейкі сур'ёзны намёк, быццам мудрае папярэджанне, небяспечны тып. Трэба пільна глядзець. Ад кантузіі, можа, кантужаны быў. Дубадзел смыкнуў губамі недовольна, сказаў судзячы: «Сердабольны ты нешта, глушак». Башлыкова таксама здзівілі словы глушака, паблажлівасць яго. Падумаў, разгублены пачутым, ці не хоча, каб палічылі, што ён помсціць за злыя словы. Ці мяккацеласць? Не дадумаў, гледзячы ў вочы глушаку, выказаў галоўнае: «Як ён не займаўся такімі разгаворчыкамі публічна». Меканор на момант задумаўся, сказаў нецвёрда: «Да не, ён не вылазіць асабліва». «Што значыць не асабліва? Значыць, бывае часам?» «Да не, можна сказаць не, зноў можна сказаць». Меканор зусім зніякавеў, адолеў сябе: «Не». Дубадзел хмыкнуў з пагардай: «А летам, калі наразалі землю?» сказаў з намёкам, як бы выкрываючы. Глушак пачырванеў, пацвердзіў: «Схапіўся за грудкі з каморнікам». «Узялі пад арышт». Дубадзел гаварыў да Башлыкова адкрыта, аддана, адправілі ў алешнікі, ў сельсавет. Судзілі? Не, адпусцілі. Калі? Адразу. Хто? Гайліс. Чаму? Дубадзел прамаўчаў. Маўчанне яго сказала больш за словы. Твар яго сказаў: «Ён, Дубадзел, дасюль зразумець не можа такі фокус. З-за дзяцей пашкадавалі», — адгукнуўся глушак. Башлыком, быццам не зразумеў, раптам, не дакурыўшы, кінуў папяросу ў снег, рашуча загадаў глушаку: «Вядзі».